На Белсаце навіны коротка пра галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю. Лукашенко цвердзіць, мы ядравая дзяржава, а Путін заявляе пра гатовасць ужыць ядравую зброю ў выпадку агрэсіі супраць Беларусі. Цікавая акалічнасць вынікае з выступу расійскага прэзідэнта на паседжанні Савету бяспекі. Перадусім жа Путін прапаноўвае змяніць ядравую дактрыну России. Обновленные редакции документа агрессию против России со стороны любого неядерного государства, но с участием или при поддержке ядерного государства предлагается рассматривать как их совместное нападение на Российскую Федерацию. Гэтак паводле прапановы Пуціна Расія можа адказаць ядравым ударам у выпадку нападу любой неядравай дзяржавы, калі яе падтрымлівае краіна з ядравай зброяй у арсенале. Сустрэчы з кіраўнікамі і міністрамі замежных справаў больш як 40 краінаў, лідарамі міжнародных арганізацыяў і структураў Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. Дэмакратычныя сілы Беларусі завяршаюць працу на Генеральнай асамблеі ААН у Нью-Йорку. У нас з'явіліся новыя кантакты з краінамі, у тым ліку тымі дзяржавамі, якія працягваюць супрацоўнічаць з беларускім рэжымам і патэнцыйна маглі б стаць медыятарамі ў вырашэнні палітычнага крызісу ў нашай краіне. У нас, беларусаў, шмат саюзнікаў па ўсім свеце. Пра нас з вамі памятаюць, і беларускае пытанне застаецца на павестцы. Паводле Святланы Ціханаўскай, лідары некаторых дзяржаваў пагадзіліся дапамагаць у вызваленні палітвязняў. Да таго ж, на палях асамблеі абмяркоўвалі спосабы выдачы візаў і развязання праблемаў з легалізацыяй беларусаў за мяжой. Ціханаўская задэкларавала, што дэмакратычныя сілы падтрымліваюць украінскую формулу міру і нагадала пра беларускія нацыянальныя інтарэсы замацаваць статус-кво, каб нашая краіна не стала суцяшальным прызам Расіі пасля заканчэння вайны. Забыць былое і вярнуцца да супрацы. Кіраўнік беларускага МЗС Максім Рыжынкоў зрабіў прапанову Вільні перазагрузіць беларуска-літоўскія дачыненні. Сярод аргументаў за аднаўленне сувязяў з афіцыйным Менскам магчымасць набываць танную электраэнергію з беларускай АЭС і вярнуць прыбытак ад чыгуначных перавозак. Паводле Рыжынкова страты Літвы ў транспартавай галіне складаюць $1 мільярд. Пры гэтым кіраўнік айчыннага замежна-палітычнага ведамства ў прычынах згортвання супрацы паміж краінамі абвінаваціў Літву. Маўляў, Вільня нібыта падтрымала дзяржаўны пераварот у Беларусі ў 2020 і развязала гібридную вайну. 80 дронаў і 6 ракет Расія выпусціла па ўкраіне. Пад атакай апынуліся 14 абласцей. Ёсць загінулыя і параненыя. Каля тузіна беспілотнікаў знішчылі над Кіевам, дзе былі пашкоджаныя 20 аўтамабіляў і газавы трубаправод, распавёў Сергей Папко, кіраўнік мясцовай вайсковай адміністрацыі. Адна жанчына загінула ў выніку ракетнага ўдару па Адэсе, яшчэ 8 атрымалі раненні ў выніку атакі кіраванымі бомбамі Запорожжа. Некаторыя часткі заходняга гораду Івана-Франкоўска засталіся без электрычнасці пасля расійскага ўдару па аб'ектах крытычнай інфраструктуры. Прынамсі, 4 дроны тыпу «Шахед» заляцелі і на тэрыторыю Беларусі мінулай ноччу. Пра гэта паведаміла маніторынгавая група «Беларускі гаён». У неба падымалі 2 знішчальнікі з аэрадрому ў Баранавічах. Адзін з дронаў заляцеў з Расіі і кіраваўся ў бок Гомля. Украінскія маніторынгавыя рэсурсы зафіксавалі 3 дроны, што зрабілі пятлю па беларускай тэрыторыі і вярнуліся ва ўкраіну. Гэтак званых тэрарыстычных фармаванняў паболела. Цяпер да спісу далучылі полк Кастуся Каліноўскага. Рашэнне прыняў Верховный суд Беларуси по заяве Генеральной прокуратуры. Члены организации осуществляли вербовку, вооружение, обучение и использование террористов, а также финансирование террористической деятельности. В результате на территории страны совершены акты терроризма и иные преступления экстремистской направленности. Пра якія ж менавіта злачынствы гаворка ў ведомстве не кажуць. Раней рэжым Лукашэнкі прызнаў полк Каліноўскага і структуру ў яго складзе, асобныя батальёны і мабілізацыйны цэнтр Беларускага дому ў Варшаве экстрэмісцкім фармаваннем. Полк Кастуся Каліноўскага добраахвотнае фармаванне перадусім з беларускіх ваяроў, якія змагаюцца супраць расійскай агрэсіі ў складзе збройных сілаў Украіны. Пад шэрым небам карціну беларускай рэжысёркі Мары Тамковіч пакажуць на кінафестывалі ў Гдыні. Стужка распавядае гісторыю зняволенай журналісткі Белсату Кацярыны Андрэевай. «Пад шэрым небам» для мяне персанальна гэта фільм пра надзею. Гэта фільм пра тое, дзе гэтую надзею шукаць. Гэта фільм пра каханне. Гэта фільм пра 2 людзей, якія без сумневу адно аднаго кахаюць і якія гэтую надзею ў сабе ў пэўным сэнсе знаходзяць.
Гэта першая прэм'ера фільму ў Польшчы. Раней у чэрвені пад шэрым небам паказалі на кінафестывалі Трайбека ў Нью-Йорку. Гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Падсумаванне інфармацыйнай карціны дня глядзіце ў аб'ектыве о 20:00. Заставайцеся з Белсатам.